Мы стрэліся з табой на рагу. Ты стаяла, падняўшы каўнер паліто, ты сказала: «Я так больш не магу». Мы выпілі гарэлкі, ты гойдала левай нагой. Шкада, што замест цябе ў гэтым люстры адбіваецца хтосьці не той. Пра тое, што ты танчыш на лёдзе, не ведаў над на стадыёне святар. Колькі трапіла ў той дзень шкодных рэчываў у вакольнае асяроддзе, кашмар. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў старэйшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я проста люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Мы спаткаліся ў 73-м, алмазным шляхам ішлі па жыцці. У цябе яшчэ тады быў сквот у люры, там у скляпенні быў склад DMT. Твой бацька нам званіў з Байкануру, маўляў, пропускі набыў і пасты. Шкада, што маляты з Бадэр-Майнхоф прабухалі твае сафты. Ты мела звычку гаварыць скрозь сон, і так я ўведаў пра тваю паранджу. Але ж ты ў курсе, што не варта пераймацца, я нічога ўжо больш не скажу. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў мудрэйшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Помніш, у цябе быў японец з чайнай школы Джоши Энро. Вы яшчэ спрабавалі раскапаць на Юкатане мошчы Мерлін Манро. Ты сказала мне: «Трымай сваё пры сабе і абыдзе не слядзі». І як Саванарола ты сышла ў Антарктыду, дзе знікла паміж вечных льдзін. Ды я захаваў твае рэчы, нават голаў з Сан-Трапе прыбярог. Я ведаў, зоры сыдуцца, і раней ці пазней мы перастрэнемся на нейкай з дарог. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б стаўся лепшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Усіх, хто раней цябе ведаў, можна ўбіць на адзін сідзірон. Яны ўсё яшчэ п'юць тваю кроў і называюць яе віном. Няма сэнсу на іх крыўдаваць, дарэмна я пусціў іх у спеў. Проста нехта ўжо паспеў пастарэць, а пры гэтым так і не пасталеў. А я не ведаю, скуль я, не ведаю, рушу куды. Калі пры мне нехта кажа: «Усё будзе нішто», мне здаецца, што мне пудраць глузды. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў святлейшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Дзіцёнак, выплеснуты разам з вадой, смарагды, закапаныя ў мох. Ці гэта не тое, ад чаго засцерагалі хлапцы там на самых вярхох? Але ж яны ўсё адно танчаць, калі ты нітку кранаеш рукой. А ці гэта каханне, ці гэта атрута, вызначаць абавязак не мой. Ты часцяком едзеш у цягніку, шатола фіцрыльца робіш глыток. І раптам цяміш, што заўтра чакае ўсё тое, ад чаго толькі учора ты ўцёк. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў старэйшы тысячакроць. Ты зімняя ружа, я проста люблю цябе, такой, як ты ёсць.